Ашуканцы пужалі менскую дзяўчынку ударам дрона. У выніку ахвяра вынесла злачынцам 90 тысячаў рублёў. Тым часам падатковая збіраецца паляваць на сабакаў і іх гаспадароў. Рыхтуйцеся плаціць падаткі і вялікія штрафы. І праз вайну ў Іране ў Беларусі даражэе долар. Гэта праграма Белсат онлайн і мы пачынаем. Уявіце, вашаму дзіцяці прыходзіць відэа, дзе чалавек у камуфляжы і масцы пагражае ударам вайсковых дронаў па вашай кватэры. Менавіта ў такі кашмар трапіла 14-гадовая мянчанка. Усё пачалося з нявіннага знаёмства ў месенджеры і адпраўкі геалакацыі новаму сябру. В течение пару часов мы уже запустим дроны по твоим координатам. И для своей страны ты теперь пособник терроризма. Злачынцы дзеялі паводле сцэнара высокабюджэтнага баевіка. Спачатку пагрозы абвінавачваннем у тэрарызме, а калі напалоханая дзяўчынка заблакавала суразмоўцу, у гульню ўступіў і лжэследчы. Ён заявіў, каб маці не пасадзілі ў турму, трэба тэрмінова перадаць сямейныя грошы на дэклараванне. Пад каласальным ціскам тынэйджерка знайшла бацькоўскія ашчаджэнні. Гіганцкую суму 90 тысячаў рублёў аддала незнаёмцам. Толькі пасля гэтага сям'я даведалася пра трагедыю і звярнулася ў міліцыю. Следчыя завялі крымінальную справу і шукаюць удзельнікаў цынічнай схемы. Вы знаете, только что мне добрал ребенок. Она дома. Она мошенникам отдала все деньги, которые были в доме. Міліцыя заклікае, будьце сябрамі сваім дзецям. Махляры карыстаюцца тым, што дзеці баяцца прызнацца ў памылках. Навучыце іх галоўнаму правілу. Калі ў інтэрнэце пагражаюць сілай ці турмой і патрабуюць маўчаць, гэта першая прыкмета таго, што трэба бегчы да бацькоў ці настаўнікаў. Замест шматкватэрнага дому для людзей пустая пляцоўка і дзірка ў бюджэце. Аператыўнікі барацьбы з эканамічнымі злачынствамі Магілёўшчыны выкрылі дзёрзкую схему крадзяжу дзяржаўных сродкаў. У цэнтры скандалу апынуўся 33-гадовы дырэктар прыватнай будаўнічай фірмы. Кампанія атрымала ад дзяржавы салідны аванс на будаванне арэнднага жытла ў адным з раёнаў вобласці. Грошы вылучаліся ў межах афіцыйнай дзяржпраграмы. Аднак за некалькі месяцаў на аб'екце не з'явілася нават падмурку. Як высветліла следства, больш за 65 тысяч рублёў кіраўнік проста выдаткаваў на асабістыя патрэбы. Захищение путем злоупотребления служебными полномочиями в особо крупном размере. Фигуранту грозит до 12 лет лишения свободы. У міліцыі нагадалі, што ў нашай краіне кантроль выкарыстання бюджэтных сродкаў на будаванне цяпер максімальна жорсткі. Для ўладальнікаў сабак у Беларусі надыходзіць час X. З 1 ліпеня 2026 года падаткавікі пачнуць масава вылічваць тых, хто не зарэгістраваў сваіх гадаванцаў. Схаваць умоўную аўчарку ў шафе не атрымаецца. Звесткі будуць збіраць з розных крыніцаў, а падатак проста дададуць у камунальныя платы. Падвох у тым, што падатак давядзецца плаціць усім, незалежна ад таго, рэгістравалі вы сабаку ці не. Але калі падаткавікі самі знойдуць вашага сабаку, якога вы забыліся аформіць у ЖЭС, рыхтуйцеся да штрафу. Адсутнасць рэгістрацыі будзе каштаваць ад 1 до 15 базавых велічынь. Сёння гэта амаль 700 рублёў. Ужо ў гэтым месяцы менчукі пачнуць атрымліваць нагадванне на адваротным баку камунальных квітанцыяў. Чыноўнікі адкрыта кажуць, гэта апошняе кітайскае папярэджанне. Дарэчы, ЖКГ рыхтуе і іншыя навінкі. Неўзабаве насіць з сабой шуфлік ці пакетик на шпацыр з сабакам можа стаць строгім абавязкам, замацаваным у законе. Беларускія турысты вяртаюцца на радзіму. Сёння, 5 сакавіка, Белавія дастаўляе ў Менск 445 чалавек. Першы борт з Аману ўжо прызямліўся ў нацыянальным аэрапорце, прывёзшы дадому 164 пасажыраў. Цяпер ляціць яшчэ адзін самалёт – велізарны Airbus A330. Ён забраў з Дубаю 281 чалавека. Шырокафюзеляжны борт чакаюць у сталіцы пад 9 гадзіну вечара. У авіякампаніі кажуць, што на гэтым місія не заканчваецца. Спецыяльныя рэйсы з Дубаю запланаваныя на цэлы тыдзень. Таксама авіякампанія трымае сувязь з Катарам. Як толькі неба над Дохаю стане бяспечным, па беларусаў, што захраслі там, адправяць чарговы самалёт. Сваякам турыстаў рэкамендуюць сачыць за палётамі на адмысловых сервісах у рэжыме рэальнага часу, бо графік палётаў залежыць ад сітуацыі ў паветранай прасторы рэгіёну. Валютная рэля на беларускай біржы зноў хіснуліся не ў бок айчыннага рубля. Сёння долар дэманструе рашучы рост. Амерыканская валюта дадала больш як капейку і шчыльна наблізілася да псіхалагічнай адзнакі 2 рублі 90 копеек.
У той жа час расійскі рубель губляе пазіцыі. Яго курс знізіўся больш чым на паўкапейкі. А вось аматары крыптавалютаў могуць парадавацца. Біткоін за сотні значна падаражэў і каштуе цяпер больш за 72 тысячы долараў. Гандляванняў для еўра і кітайскага юаню сёння не было, таму іх афіцыйныя курсы пакуль застаюцца на ўзроўні папярэдняга дня. Яшчэ на одну прыватную навучальную установу ў Беларусі стала менш. У Менску спыняе працу Інстытут парламентарызму і прадпрымальніцтва, які працаваў з 1993 года. Пра закрыццё паведамілі на сайце ВНУ, пры гэтым прычынаў не называюць. Новую акрэдытацыю ад Міністэрства адукацыі навучальная установа мелася атрымаць да 9 сакавіка. Верагодна, гэта інстытуту не ўдалося. ІПП рыхтаваў спецыялістаў у галіне эканомікі, кіравання і паліталогіі. Паводле ранейшай практыкі, студэнтам пры закрыцці прыватных універсітэтаў прапануюць перавод у іншыя навучальныя установы. У апошнія гады колькасць прыватных ВНУ ў краіне скарачаецца. На пачатак 2026-го ў краіне разам з Інстытутам парламентарызму і прадпрымальніцтва іх заставалася ўсяго 5. Цэнтральнае камандаванне ЗША просіць Пентагон накіраваць у штаб-кватэру камандавання ў Тампе больш афіцэраў-выведнікаў для падтрымкі аперацыі супраць Ірану, як мінімум на 100 дзён. Але, імаверна, да верасня. Пра гэта паведамляе выданне «Палітыкоў», атрымаўшы ўнутраныя дакументы. Паводле выдання, гэта першы вядомы выпадак, калі адміністрацыя запрошвае для вайны з Іранам дадатковыя выведніцкія кадры. Таксама адзначаецца, што гэта можа быць прыкметай размеркавання Пентагонам фінансавання на аперацыі, якія могуць зацягнуцца даўжэй за 4-днёвы тэрмін, што на кампанію ў гэтай краіне першапачаткова адводзіў прэзідэнт ЗША Дональд Трамп. Пентагон таксама імкнецца ўзмацніць супрацьпаветраную абарону ў рэгіёне і накіроўвае дадатковыя сістэмы супрацьпаветранай абароны. Асабліва кампактныя і адносна недарагія комплексы для барацьбы з дронамі тыпу «Шагет», якія масава запускае Іран. Паводле выдання, Дзярждэпартамент ЗША таксама павялічвае рэсурсы для эвакуацыі амерыканцаў і дыпламатычнага персаналу, якія захраслі на Блізкім Усходзе. Блізкі ўсход і Каўказ зацягваў свой вір вайна. Сёння іранскія беспілотнікі атакавалі тэрыторыю Азербайджану. Адзін дрон урэзаўся ў тэрмінал аэрапорту ў горадзе Нахчыван, другі ўпаў каля школы ў вёсцы Шекарабад. Паведамляецца пра 2 параненых мірных жыхароў і сур'ёзныя разбурэнні. Рэакцыя Баку была імгненная. Прэзідэнт Азербайджану Ільхам Аліеў прывёў усе падраздзяленні арміі ў стан поўнай баявой гатовасці. У МЗС краіны выклікалі амбасадара Ірану, якому рыхтуюць ноту пратэсту. Баку заяўляе, што пакідае за сабою права на любы адказ. Узброеныя сілы Азербайджану ўжо атрымалі загад падрыхтаваць, цытата, адпаведныя меры. Гэта азначае, што рэгіён стаіць на мяжы паўнавартаснай вайны. Сітуацыя распальваецца на вачах. Александр Лукашенко падпісаў указ аб памілаванні 18 асуджаных, сярод іх 15 чалавек, якія былі закладнікамі рэжыму і адбывалі пакаранне па так званых экстрэмісцкіх артыкулах. Большасць памілаваных жанчыны. Прэс-служба Лукашэнкі паведамляе, што ў 6 з іх ёсць дзеці, у тым ліку з інваліднасцю. Сярод вызваленых таксама 2 шлюбныя пары. Жанчына на апошніх тэрмінах цяжарнасці і адна дзяўчына, якая трапіла за краты яшчэ непаўналетняй. У турмах Беларусі па-ранейшаму застаюцца больш за 1300 палітвязняў, многія з якіх маюць сур'ёзныя праблемы са здароўем. Як стала вядома, у лютым памерла палізняволеная Алена Панкова. Пра смерць паведаміў сябра сям'і, адзначыўшы, што гэта адбылося нечакана. Улетку 2025 года жанчыну прызналі вінавату паводле артыкулу 342 Крымінальнага кодексу за ўдзел у пратэсных маршах. І на гэтым мы сёння ставім кропку. Беражыце сябе. З вамі быў Руслан Ігнатовіч. Пабачымся заўтра.